Ніл Гілевіч. Прапаную некалькі вершаў, напісаных выбітным паэтам у 80-х годах 20-го стагоддзя. Стометроўкі, стометроўкі, стометроўкі. Вось дзе цешацца з рэкордаў бегуны. Іх імёны ставіць прэса ў загалоўкі. Прызнаюся, не цікавы мне яны. Марафонцы мне цікавы, марафонцы. Не якісьці там маланкавы рывок, а працяглы, нават, можа быць, бясконцы бег, а нават і не бег, спакойны крок. И наши песни даўнія і скокі стварылі продкі для сябе саміх. Яны ж нясуць і сёння ў свет шырокі імя зямлі, што акрыліла іх. Калі табе, пясняр, патрэбны ўрокі, дык вось адзін: старайся гэтак пець, каб дом свой родны песнямі сагрэць. Тады пачуе іх і свет шырокі. Шкадуеш, што на памяць нават дробязі аб тым далёкім у цябе няма. Калі з былым ніякай іншай повязі, то і аб гэткай шкадаваць дарма. Калі ж хоць нешта в сэрцы азываецца шчымлівым болем, светлаю журбой, дык значыць, тое ўсё, што варта памяці, табе падорана, яно з табой. 1982 год.